Так, вось была праблемная сям'я, сябры. І тут выйшла матушка і толькі пачала сеяць. Абляцелася і пачала сеяць. Вось зараз пашукаем суткавы засеў. Суткавы засеў і саму матку. Вось глядзіце, сябры, вось яна, прыгажуня, вось яна. Яшчэ нават не зусім тоўсценькая, яе цяжка было выявіць. Вось яна. Абляцелася, пачала сеяць, позняя наша матка. Такая сям'я з характарам не захацела прыняць чужую купленую матку. Тут цэлыя былі праблемы ў мяне. І вось яны вывелі сабе самі матку тую, якую яны хочуць. Яны, не я, а яны. Вось. Так што будзем закармліваць у зіму, каб у іх все добра было. Бо нектару зусім кот наплакаў. Вось так. Суткавы засеў ужо ёсць, не ведаю, ці бачна, ці не вам. Але ён там ёсць на дне.